даследавання агучаны экспертамі камітэта судовых эксперты з пагродзенскай вобласці яшчэ ў красавіку ў воронаўўскім раёне была выкрыта схоованка з боепрыпасамі у лясным масіве там былі знойдзены зброя і патроны Э эксперты прывялі даследаванне каля двух тысяч патронаў пісталлета і карабіна устаноўлена што пісталлет выраблены на заводзе і з'яўляецца брауннінгам мадэлі 1910 года. Зброю магчыма выкарыстоўва для стральбы Іншы прадмет даследаванне карабі згодны заключэнне выраблены самаробны з паляўнічага карабіна і жаўскага машынабудаўнічага завода Ён таксама прыдатны для стральбы Штотыжыцца патрона усеяны маюць розныя калібры і год вырабу і таксама прыдатны для стральбы.